вайне яно як? У любой незразумелай сітуацыі рый акоп. Настрою няма, думак нармалёвых таксама. Ляжыш і думаеш, калі гэта ўсё скончыцца. Калі ўжо увесь свет зразумее тое, што свінасабакі гэта тэрарысты і даўно пора іх ставіць усіх на месца усімі спосабамі. Вельмі хочацца да звычайнага жыцця, якое было да вайны. Але нешта гэты шлях зацягваецца. Уражанне складаецца, што Еўропу задавальняе тое, што гэта вайна даўжэй будзе. Просіш болей зброі, атрымоўваеш мінімум. Кажаш, дайце 100 танкаў, там, хаймарсаў, то далей, паболей. Ну і вось сядзім па акопах, трымаем. Насамрэч, можа, чакае сусветнае супольства, каб Запорожская АЭС выбухнула. Таксама нічога не зменіцца, яны думаюць, што яны далёка. Калісьці былі думкі на пачатак вайны, што свінасабакі яны самі спыняць гэтую вайну. Калі труны, трупы паедуць дамоў, то можа іх родныя бунт нейкі падымуць. Яны там любяць бунтаваць, безжаласна і беспощадна. Напэўна, толькі на паперы. Зараз бачна, што гвалтаваць, красці, забіваць для них гэта гераізм, яны нават медалькі атрымоўваюць. Бля, я да гэтага часу просто вось думаю, як так атрымалася. Дзе мы зрабілі такую памылку, што ўсю гісторыю нас вучаць, вучаць, вучаць гэтыя суседзі. Што ён не можа быць нават суседам. Мы ўсё терпім, терпім. Яго існаванне я маю на ўвазе. Продкі-то давалі адпор, мы дадзім. Заўсёды так было. Як бы складана не было, заўсёды будзем трымацца. Не мы пачалі гэтую вайну, але мы яе скончым. У підараў падгарае і гарыць. Підарам нехуй тут рабіць. От свинособаки ебаные. У пакетах домой. Что-то, блядь, кто-то воюет там, нихуя себе. Пук. Свинособачьи снаряды. Советские. Качество советское. И, может, те из Северной Кореи уже приехали. Может быть. Замечу, что капиталистические снаряды из капиталистических стран взрываются всегда. Мгм. Дро. Мгм, гудит что-то. Это выстрел вспомнил. А летел, блядь. Я помню, как у них 4 раза не взорвалось. Подряд. А я тоже думаю, блядь, выхода есть? А куда оно, блядь, улетает? Наверное, в небо. О. Этот бахнул. Ну, в соседнюю посадку, походу, кидают. Да вообще оттуда. Ну, сейчас, да, согласен. Оттуда, куда туда. Я думаю, камера. Пусть всегда будет камера включена. Бля. Что-то поближе. Ну, слушай, так она бухнула и дальше полетела. Не, наверное, в дерево врезалась. Да, может быть. Ощущение, что она вообще, ну, над нами бахнула. Над нами мы тут уже лежали в кровище. Ну да. Бабах. Нет, до земли долетает, это не дерево. Не, ну там в прошлый раз просто выше она над землей взорвалась. Как будто. Ну да. Сейчас она точно в землю. Почему это каждый раз смешно? Если у них, наверное, не знаю, 4-я часть снарядов не взрывается. Пиздец. Блять, вот нам делать нехуй. Сидеть в яме, блин, под обстрелом. Во. Какой сегодня день? Ну, а? Какой сегодня день? Хороший день, чтобы умереть. Лучше, чем в офисе, по-моему. Ну да. Лучшая в мире работа. Лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире! Лучшая работа в мире! Нет, не вижу. Вон он! Да, вон, блядь! Вертолет, блядь! Я тут. Автомат. Автомат. Дякую. Я к кустам. Тут пойдем. Лес? Тогда вот там. Во, блядь, отработали. Фу. И нет, каб, як нормалевые люди, сойти с позиции и больше не вертаться туда. Так нет, блин, треба ж трубу забрать, куртку еще. Ось. Ну ничего, поглядим потом. Куды мы там патрапілі. Слава Україні, жыве Беларусь. Сёння Дзень незалежнасці. Хачу павіншаваць усіх сваіх братоў з Украіны з гэтым сапраўды вялікім святам. Што ж сказаць? Вы малайцы, дабіліся сваёй волі. Гледзячы на вас, мы будзем рабіць тое самае. І калі-небудзь моя краіна таксама стане вольнай. Ну а зараз мы недалёка ад свінасабакаў, і яны таксама нам, падлы, віншаванне прылятаюць. Нічога. Мы на сваёй зямлі. А вось ім тут рабіць няма што. Да перамогі разам. Слава Україні, жыве Беларусь.